За што Лукашенко крытыкуе чыноўнікаў і які міністр, на яго думку, не ўрубаецца? Дзе цяпер працуе былы старшыня Нацыянальнага банка і што жонка Міколы Статкевіча расказала пра размову з мужам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Караю мусульманін, хустка Пяткевіч і раздражнення Лукашэнкі. Сёння ён прыляцеў у знакаміты Жыровіцкі манастыр. І ўжо па першых словах пасля выхаду з верталёта стала зразумела, што з настроем у Лукашэнкі сёння так сабе. Чыноўнікі пачалі атрымліваць на арэхі ўжо адразу. Спачатку ён раскрытыкаваў рэканструкцыю комплекса, якую падобна ацаніў з вышыні. Тут, дарэчы, звярніце ўвагу на знешні выгляд Натальи Пяткевич. Некоторые элементы, окружающие эту обитель, свидетельствуют о том, что здесь кое-что делали на скорую руку совсем недавно. И по-военному. Так, чтобы доложить по-караевски. Отвыкай от этого. И ты тоже. Точно. Ты тут не сторонний наблюдатель. Не все сделано. Абсолютно не все. Асаблівай увагі ў гэтым плане ўдастоіўся губернатар Гродзеншчыны Юрый Караю. Дзіўную фразу, сказаную Лукашэнкам, ацаніць вельмі складана, таму пакінем яе проста без каментарыяў. Ты такой мусульманин, как я православный, так что имею в виду, что мы для православных должны здесь сделать идеальное место. Все, что вы мелиорацию в этом году, я так понимаю, провели здесь. Две системы мелиорированы. Значит, весной мы посмотрим. Весной. Пока не рабочие, да. Как ты засеешь эти участки, карты эти? Таксама Лукашенко раскрытыкаваў чыноўнікаў за тое, што яны ўключаюць у дзяржаўныя праграмы аднаўлення старажытных храмаў і будаўніцтва новых, хаця для такой колькасці цэркваў няма ні прыхаджанаў, ні святароў. Больш актуальна, на яго думку, будаваць дамы для сілавікоў. Поэтому надо, прежде всего посмотреть на очередность, как минимум, а во-вторых, понимая, что у нас не загружены эти храмы, людей меньше стало, и в храмы меньше стало ходить. А мы сейчас начинаем строить по всей стране храмы этих, где надо и где не надо. Ну давайте разберемся, где надо, где людям надо прийти, душу отвести или сердце, где надо поклониться. Что ж мы, а жилье? В храмах люди жить не будут, религиозных. Как бы это ни звучало неприятно для меня. Далей жа Лукашенко пераключыўся на сельскую гаспадарку, і тут аказалася, што ў некалі перадавой Гродзенскай вобласці на чале з міліцэйскім генералам ёсць праблемы. Там сабралі менш бульбы, чым у мінулыя гады. Пасяўныя работы ідуць слаба, а таксама кепска збіраюць кукурузу. Аднак у апошнім вінаватым Лукашенко назваў не Караева, а міністра сельскай гаспадаркі Юрыя Горлава. Па словах кіраўніка Беларусі, той проста не ўрубаецца. Министр не врубается. Я его допрашивал вчера. Ты мне объясни, где, что и как, созреет ли кукуруза. Начинаются общие фразы философские. Поэтому посмотрите. Я удивляюсь, конечно, сдвинулись сроки. Но везде солома на полях. И даже солома там, где у вас поля будут под траву. Уберем-то. Так уберем, но там уже полосы, там уже трава не взошла, понимаешь ты, что у тебя может произойти? Калі ж Лукашенко дайшоў да храма, то заўважна падабрэў. Ён паставіў свечку, пасля чаго па традыцыі не перахрысціўся, а пакланіўся. А вось Юрый Караю, якога абазвалі мусульманінам, усё зрабіў як след. Пасля Лукашенко схіліўся перад цудадзейным абразам Маці Божай Жыровіцкай, аднак гэты момант Наталья Эйсмонт вырашыла не паказваць. Мітрапаліту Веніаміну Лукашенко загадаў займацца прыцягваннем моладзі да царквы, каб хаця б крыху яе памяняць. А вось святар Фёдор Поўны ў сваю чаргу заявіў, што да гэтага працэсу ўжо прыцягваюць камсамольцаў, і гэта прагучала проста як абсурд. Комсомольцы будут участвовать, как они у нас. Обязаны здесь участвовать. Комсомольцы и пионеры и прочее. Гнать никого не надо. Но условия надо в церкви создавать, чтобы молодежь... Мы же ее не переделаем. В чем-то переделать мы должны, но уж радикально не переделаем. Поэтому где-то надо чуть-чуть и приспособиться, чтобы люди были наши, чтобы они были в церкви. А для молодежи, кстати, такой новый проект, по-современному называется «Монастыринг». То есть молодые люди приезжают здесь оторваться от телефона, от интернета
пожить, потрудиться, познакомиться, полюбопытствовать. Вот работает. Ну, чтобы они Нет? не отрывались по-своему тут. Ну, тут у нас строго, благочинный смотр. Правильно, правильно. Скончыўся жа візіт Лукашэнкі ў складаннем кветак да магілы мітрапаліта Філарэта, але туды спачатку пусцілі толькі Лукашэнку з Веніямінам. Іншым святарам і чыноўнікам дарогу перагарадзілі ахоўнікі. Стала вядома, дзе цяпер працуе былы старшыня Нацыянальнага банка Беларусі Павел Калаур. Больш за 10 гадоў ён быў галоўным банкірам краіны, але ў сакавіку яго замянілі на экс-прэм'ер-міністра Рамана Галоўчанку. Доўгі час пра лёс Калаура не было нічога чуваць, а нядаўна Лукашенко згадаў прычыну яго адстаўкі і заверыў, што банкіра не пакрыўдзілі. Не хочу предъявить ему какие-то жуткие претензии. Ну, приходит время. Все мы с вами не вечны. В зависимости от жизни, от обстоятельств, рано или поздно придут новые люди. Поэтому Лаура, я так понимаю, мы не обидели. Я держу на контроле его нынешнюю жизнь. Мне много о нем рассказывают, просят то туда. Я говорю, куда он определится, туда пусть идет и работает. Як нам стала вядома, Павел Калаур атрымаў пасаду, пра якую марылі б многія былыя топавыя чыноўнікі. Шматгадовы кіраўнік Нацыянальнага банка стаў фінансавым дарадцам у Мікалая Вераб'я, самага багатага і ўплывовага беларускага камерсанта эпохі позняга Лукашэнкі. Сваё багацце гэты чалавек зрабіў на перапродажы нафтапрадуктаў, а нядаўна з яго прозвішчам звязалі будаўніцтва беларускага порта ў Мурманску. Меркавана, менавіта Верабей стаў новым уладальнікам Прыёрбанка. Яго купілі праз номінальную кампанію ў Эміратах у 4 разы танней за рэальны кошт. Імаверна, веды і досвед Паўла Калаура спатрэбіліся Мікалаю Вераб'ю менавіта ў яго банкаўскім бізнесе. Жонка Мікалая Статкевіча расказала пра пошукі мужа і размову з ім на мяжы. Літоўскі партал ЛРТ апублікаваў інтэрв'ю з Марынай Адамовіч, у якім жанчына расказала, што не ведае, дзе цяпер знаходзіцца яе муж. Адамовіч лічыць верагодным яго вяртанне ў глыбоцкую калонію, але яе вельмі здзівіла, калі звесткі пра гэта з'явіліся ў СМІ. Гэтая інфармацыя выклікае недавер у жанчыны, бо на працягу амаль 3 гадоў пра Статкевіча не было ўвогуле нічога вядома. Таксама Адамовіч расказала, што калі яна хадзіла ў міліцыю, то сілавікоў больш зацікавіў не лёс яе мужа, а з чыйго тэлефона ён званіў на мяжы. Таксама жанчына згадала, як даведалася пра яго памілаванне. У той дзень яна была за мяжой, таму Статкевіч не змог дазваніцца. Палітвязень патэліў сыну Адамовіч, а той ужо спрабаваў звязацца з маці. Пачуўшы пра планы мужа вяртацца ў Беларусь, яна проста стала крычаць не з усёй моцы. Калі Адамовіч усё ж удалося дазваніцца да мужа, то яна не стала яго пераконваць ехаць у Літву. Яна толькі папрасіла яе дачакацца, каб яго абняць. Аднак Мікалай сказаў, што гэта немагчыма, бо гэта падарожжа ў адзін канец. Адамовіч адзначае, што ў голасе мужа было шмат энергіі і эмоцый, і 5 гадоў у калоніі, з якіх ён большую частку правёў у адзіночнай камеры, яго не зламалі. Сілавікі хочуць адсочваць усіх пасажыраў міжнародных аўтобусаў. 10 верасня ў Палату прадстаўнікоў унеслі законапраект, які ўносіць праўкі ў закон аб дзяржаўнай мяжы. Калі яны будуць прынятыя, то закон абавяжа аўтобусных перавозчыкаў перадаваць персанальныя звесткі пасажыраў у інфармацыйную сістэму Міністэрства транспарту. Цяпер жа гэта робяць толькі беларуская чыгунка і авіякампаніі. Як піша партал «Зеркала», галоўнымі бенефіцыарамі гэтых целарухаў падобна стануць сілавікі, якія таксама маюць доступ да базы Мінтранса. Яны змогуць кантраляваць, хто куды збіраецца паехаць, прычым рабіць гэта можна будзе выдалена, без наўпроставага звароту ў ведамства. Таксама гэтай базай можна будзе карыстацца і ў іншых выпадках. Напрыклад, калі трэба адсачыць, ці не выкарыстоўвае работнік свой бальнічны для паездак за мяжу. Калі будзе прыняты гэты законапраект, пакуль невядома. Цяпер ён знаходзіцца на этапе падрыхтоўкі да першага чытання. У папулярнай інтэрнэт-крамы Wildberries з'явіліся вялікія праблемы. Кліенты тыднямі чакаюць замовы, а прадаўцы наракаюць на гіганцкія чэргі на складзе. Апошнімі днямі ў сеціве з'явілася мноства скаргаў на расійскі маркетплейс. Кліенты сутыкнуліся з парушэннем тэрмінаў дастаўкі. Свае пакупкі ім даводзіцца чакаць тыднямі, а ў тэхпатрымцы толькі кормяць абяцаннямі. У прадаўцоў жа праблемы не меншыя. Ім даводзіцца суткамі стаяць у чэргах, каб адгрузіць сваю прадукцыю на склад для далейшай рэалізацыі.
рэалізацыяй. Каментатары мяркуюць, што ўся справа ў недахопе персаналу, які выкліканы цяжкімі умовамі працы і сістэмай штрафаў. Але ў прэс-службе Wildberries адзначылі, што праблемы звязаныя са значным павелічэннем заказаў праз вялікія зніжкі і распродажы. Паралельна з гэтым на пляцоўцы стала значна больш беларускіх тавараў, што выклікала павышаную нагрузку на склады кампаніі. Marketplace паабяцаў прыкласці ўсе намаганні для таго, каб стабілізаваць сітуацыю. Цікава, што праблемы Wildberries супалі са скасаваннем беларускім міністэрствам гандлю пагаднення аб супрацы. Нагодай для гэтага стала тое, што Marketplace кепска сочыць за тым, што там прадаецца. Там можна купіць як адкрыта небяспечную прадукцыю, забароненую дзяржстандартам, так і тое, што ў Беларусі лічаць экстрэмісцкімі матэрыяламі. Малады сваяк Лукашэнкі асвойвае новы бізнес. Сяброўка старэйшага сына кіраўніка Беларусі Віктара Людміла Няронская зарэгістравала сваю чарговую кампанію. Жанчына, якую называюць рыбнай каралевай, збіраецца заняцца рэстаранным бізнесам. Новую юрасобу пад назвай «Марская мануфактура» яна запісала на сябе і сваю ж кампанію «Марскія сезоны». Дырэктарам Няронская прызначыла Дмітрыя Дятлава, мужа унучкі Александра Лукашэнкі Вікторыі. На «Марскую мануфактуру» ужо зарэгістравалі сталовую, 2 кафе і краму кулінарыю. Раней расследавальнікі расказвалі, як Няронская зарабляе на рыбе дзякуючы сяброўству з Віктарам Лукашэнкам. У яе структурах працуе не толькі яго зяць, але і сын Александр Лукашэнка-малодшы. Аднак хлопец займаецца не рыбай, а вытворчасцю упакоўкі. Пара з падсмалявічаў замест алкаголю піла бензін, і ўсё скончылася трагедыяй. У міліцыю звярнуўся малады чалавек, які знайшоў на верандзе дома свайго бацькі нежывую жанчыну, а побач з ёй стаяла адкрытая бутэлька з бензінам. Хлопец патлумачыў, што загінулая была сужытелькай яго бацькі. Перыядычна з мэтай хутчэйшага дасягнення стану ап'янення яны замест алкаголю пілі бензін. Экспертыза паказала, што канцэнтрацыя кампанентаў бензіну ва ўнутраных органах жанчыны перавышала смяротную больш чым у 90 разоў. Новаполацкага банкіра асудзілі па палітычным артыкуле, імаверна, за сувязь з беларускім гаюном. Аляксею Камовічу 46 гадоў. Ён з Віцебска, але доўгі час жыў у Новаполацку. Больш за 20 гадоў ён працаваў у банкаўскай сферы. Амаль 4 гады ён узначальваў рэгіянальнае падраздзяленне БПС Сбербанка, а таксама ўваходзіў у раду па развіцці прадпрымальніцтва пры Новаполацкім гарвыканкаме. Банкіра асудзілі за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці, а ўлічваючы сённяшні кантэкст, падобна, што ён трапіў пад аблаву па справе беларускага гаюна. Аляксея Камовіча ўнеслі ў спіс экстрэмістаў. Хутчэй за ўсё яму прысудзілі абмежаванне свабоды, то бок хімію з накіраваннем. Падрабязнасці абвінавачання і канкрэтны прысуд невядомыя. Мужчын, якія ў мінскім заапарку напаілі аленя кока-колай, прымусілі выбачацца на камеру, а пасля пасадзілі на суткі. На днях двое жыхароў Віцебскай вобласці прыехалі ў сталіцу, каб пазабаўляцца. Яны пайшлі ў заапарк, дзе ім асабліва прыглянуўся алень. Яны пацягалі жывёлу за рогі, а пасля напаілі кока-колай. Усе свае прыгоды прыяцелі знялі на відэа і выклалі ў TikTok, а пасля узняўся розгалас, якім па традыцыі зацікавіліся сілавікі. Абодвух герояў гісторыі затрымалі і прымусілі каяцца на камеру. Па-за кантэкстам прычына выбачэнняў гучыць максімальна дзіўна. Мы с товарищем приехали в Минский зоопарк, где сделали глупость, напоили оленя кока-колой. Прочитав нелестные отзывы, я все удалил. В своем поступке раскаиваюсь, обязуюсь так больше не поступать и обязуюсь как-то возместить Мінскому зоопарку. Але ж гэта быў яшчэ не канец гісторыі, бо віцеблянаў прывезлі ў Мінск, дзе ў судзе Заводскага раёна абодвух асудзілі за хуліганства. Абодва прызналі віну і атрымалі па 10 сутак арышту. Прычыну свайго ўчынку яны патлумачылі тым, што ім было проста весела. Ну і ў канцы выпуску рубрыка без каментарыяў. На старонцы ў інстаграме, якую вядзе прэс-служба Лукашэнкі, з'явілася відэа з кулуараў яго нарады з прапагандыстамі 17 верасня. На роліку гісторык і дэпутат Ігор Марзалюк не можа нацешыцца караваямі, якія выстаўленыя ў Палацы Незалежнасці. Вот это да, круто! Каждый гербик, все это вот. Витебщина, классно. Супер. Вот тут глянь, такая вот эстетика классная. А где Полтавский? Ах, как пахнет, лепь за всех.
Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.